З нами на сувязі старшыня народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Павел, вы вось не раз зазначалі, што важна прыйсці на рэферэндум, што гэта вы разглядаеце як магчымасць таксама мабілізацыі людзей, якія супраць рэжыму. Ну і рэжым пачынае фармаванне выбарчых камісіяў. Вы заклікаеце таксама, каб людзі альтэрнатыўных поглядаў, не рэжымных, ішлі ў гэтыя камісіі. Так, сапраўды, я хотел бы, может, поделиться некоторыми звестками, якія нам трапляюць у Народное антикризисное управление, так само у инициативу «Честные люди». Вот буквально у нас заработал чат-бот, в который поступает информация следующего характера, и хотел бы ей поделиться. Ну, во-первых, сейчас, несмотря на то, что еще даты референдума нет, но уже и демократические силы, и сами белорусы начинают активно готовиться к этой кампании, которую объявил узурпатор. Конечно же, мы видим и заявления со стороны нелегитимной власти о возможном противодействии нашим акциям, которые мы планируем провести. Но важно отметить, что уже более 100 человек, будущих членов избирательных комиссий, обратились в чат-бот сообщества «Честные люди» и вступили с нами в контакт. Для чего? Для того, чтобы мы в последующем могли рассказать белорусскому обществу о тех фактах фальсификаций, нарушений, которые, безусловно, как мы знаем, по сложившейся уже классической практике режим осуществляет при проведении избирательных кампаний. И что говорят люди? Ну, во-первых, многие люди говорят, что они раньше участвовали в избирательных кампаниях и сейчас отказываются от того, чтобы входить в участковые комиссии, и фактически отправляют куда подальше начальство, которое пытается их все-таки заставить войти в склад комиссии. Второе, что отмечают, это то, что за участие в комиссиях на референдуме обещают вознаграждение, прямо говорят о том, что мы вас не обидим, то есть пытаются заманить денежными ресурсами. Третье, это люди, даже если отказались участвовать в избирательных комиссиях, после этого все равно им поступают звонки и после отказа, и вновь их пытаются убедить. Четвертое, что можно отметить из тех вот сообщений, которые мы получаем, если людей зовут на разговор по референдуму, то часто называют другую причину, чтобы скрыть, чтобы человека заманить на беседу, а в последующем ее провести. Ну и пятое, что все беседы по референдуму с будущими потенциальными членами участковых комиссий проходят в формате 1 на 1. Ну то есть понимаем, для того, чтобы употребить какие-то максимальные аргументы негативного плана, чтобы заставить людей войти в состав избирательных комиссий. То есть уже власть работает в этом плане. Но, как вы видите, мы работаем, мы также контактируем и получаем информацию. Какой важный месседж мы получили? Ну, во-первых, власти, директора, потенциальные будущие председатели комиссии, потому что мы же знаем, власть же заранее готовится, уже заранее знает своих председателей, в кавычках, они боятся того, что белорусы придут на референдум, поэтому они заинтересованы в том, чтобы как можно меньше белорусов пришло на участки для голосования, для того, чтобы в тишине, в спокойствии забросать в урны то количество голосов, которое необходимо диктатору, и подать для общества эти результаты. Ну, Спадар Павел, як вы говорите про тое, што акурат рэжыму не ўдаецца загнаць людзей, нават лічыць галасы ў выбарчай камісіі, тое, што не назіралася, бадай, можа, падчас нейкіх мінулых так званых электаральных кампаніяў. Аднак цяпер, вось вы згадалі ініцыятыву «Честныя людзі», яны, наадварот, як бы хочуць, каб людзі пайшлі ў гэтыя камісіі, але каб там былі людзі, умоўна кажучы, дэмакратычных поглядаў, якія зафіксуюць парушэнні таго, што будзе адбывацца на гэтак званым рэферэндуме. Да, это общая позиция демократических сил. Как вы знаете, что мы вышли с общей платформы, это очень важно. И офис Светланы Тихановской, и Народное антикризисное управление, Координационный совет и все инициативы. И мы проводим здесь общий подход. И эта общая позиция заключается в том, что те члены участковых комиссий, которые чувствуют в себе силы, энергию, желание, понимают свою ответственность и готовы войти в участковые комиссии, сотрудничать с демократическими силами, они для нас очень важны. Важны как
те, кто будет препятствовать фальсификациям, или, по крайней мере, уже самое, наверное, реальное, то, что они смогут дать публичности, общественности информацию о том, как это все будет происходить в дни голосования на референдуме. Да, мы таких людей очень ценим и призываем всех, кто имеет характер и готовность сотрудничать с нами. Але пакуль што вось вы назвалі гэтую лічбу ў 100 чалавек, ну, пакуль гэта бадай ўсё ж такі не нацыянальны ўзровень для таго, каб цалкам паўсюль зафіксаваць. Хаця, ў прынцыпе, і так загадзя вядома, што гэта ніякі не рэферэндум, што гэта будзе татальная фальсіфікацыя і татальны такі тэатр у выкананні Ярмошынай. Ну, не згодны з вами у сэнсе того, что мало людей извернулось. Ну, давайте посмотрим. Я еще раз говорю, даты референдума пока нет. Никакого формального начала формирования участковых комиссий не объявлено, а уже к нам обращаются люди. Поэтому я думаю, что тогда, когда уже реально будут создаваться участковые комиссии, когда они уже будут сформированы, я думаю, что у нас будет не 100, а сотни, а дай бог и 1000 членов участковых комиссий, которые будут готовы с нами сотрудничать. Калі кажам пра людзей, якія пойдуць у гэтыя выбарчыя камісіі, калі гэта будуць людзі нармальных, менавіта дэмакратычных поглядаў, не тых, хто падтрымлівае узурпацыю ўлады, ну, мы ведаем, як эта сістэма збудавана, і, напрыклад, у камісіі будзе там умоўна 10 чалавек, і адзін чалавек будзе той, хто не будзе пастаўлены туды лукашыстамі, і ён будзе бачыць гэтую фальсіфікацыю выбараў, але праважце так званага рэферэндуму, але ён і сам, як чалец этой камісіі, будзе ў гэтым удзельнічаць. Вы прапаноўваеце, каб яны ўдзельнічалі у гэтай махінацыі, але адначасова таксама давалі інфармацыю ўсяму свету пра тое, што там адбываецца. Я смотрю, у нас второй раз с вами дискуссия в прямом эфире Белсата. Я у вас еще раз спрашиваю, то есть вы придерживаетесь другой точки зрения, да? То есть вы считаете, что нужно поддерживать бойкот. Так вот, как раз-таки я очень четко позиционирую свою позицию. Вот я сейчас вижу вас по телевизору. Сколько угодно, если я буду сидеть у телевизора, меня не будут слышать зрители, которые слышат меня сейчас. Сколько бы я ни ругался на Лукашенко, на диктатора, на созданную систему, я буду ругаться только с телевизором, да? Я буду возмущаться только телевизору. А мы говорим о том, что необходимо активно противодействовать преступлению. Если рядом с нами кого-то совершается преступление в отношении человека, мы пытаемся ему противодействовать? Да, пытаемся. Или мы молчаливо прячемся за углом, сидим так и из-под тишка смотрим, убьют этого человека, изнасилуют или нет. Ну, каждый выбирает свой путь. Я думаю, что одним из способов как раз-таки противодействия является. Участковые комиссии и те члены, которые войдут, даже если он будет 1, 2, 3 человека, и который даст информацию потом людям, что там были сфальсифицированы выборы, это очень важно. Референдум, извините, а не выборы. Дальше, если мы с вами пойдем на участки, этого именно и боится режим. Он очень боится состояния турбулентности. Вы видите, как зареагировал Губопик, как на это реагирует Лукашенко. То есть мы должны действовать. Позиция слабого – это сидеть и молчать. Позиция слабого — соглашаться с тем, что происходит в нашей стране. А я не могу согласиться с тем, что Бабарыка будет сидеть 14 лет в тюрьме. Я не могу согласиться с тем, что Мария Колесникова, Николай Статкевич, Павел Северинец будут сидеть. Поэтому давайте, может быть, вместе думать о том, как изменить ситуацию. Это один из способов, в том числе нашего действия. Да, в определенной степени и опасный, и безопасный. Но это способ нашего действия. Или просто сидим у телевизоров. Спадар Павел, вы згадалі Лукашенко, сапраўды ён гаварыў пра тое, што ён, ну, па сутнасці, выказаў свой страх перад тым, што можа быць падчас правядзення так званага рэферэндума, казаў, што вось там рыхтуецца дзень Х і, магчыма, нават і рэвалюцыя, то бок сапраўды гэты страх у тых, хто ўтрымоўвае ўладу, ёсць перад мабілізацыяй людзей. І зноў-такі на гэтым тыдні Лукашенко шмат увогуле ўсяго нагаварыў. Не хацелася б вельмі абмяркоўваць ягоныя заявы, але адна, мне падаецца, надзвычай важная, бо гэта хутчэй сведчанне пра тое, што адбывалася ўсе гады. Кісялёву ён сказаў наступнае: мы гаворым з табой на расійскай мове, назаве яшчэ одну такую краіну, дзе расійская мова дзяржаўная. Добрая дзяржаўная афіцыйная, дзе вось так вось развіваецца расійская мова. Нават на шкоду, па-мойму, нашай нацыянальнай роднай беларускай мове. То бок узурпатар сваімі словамі папросту прызнаецца ў тым, што ён прыгнятаў усе гэтыя гады нацыянальную культуру дзеля таго, каб мець добрыя, выдатныя стасункі з Крамлём, які яго падтрымлівае. Народ, беларускі народ, ты цёмны, сляпы, быццам крот. Табою сягды пагарджалі, цябе не пушчалі з ярма, і душу тваю абакралі, у ёй нават мовы няма.
класіка, да, Максим Богданович. Але я перакананы, што беларуская мова жыла, жыве і будзе жыць, як жыве Беларусь, і будзе жыць вечна. І колькі бы гэты чалавек, які лічыць сабе прэзідэнтам, а ў нашых вачах з'яўляецца абсалютным узурпатарам, чалавек, які ажыццяўляў здзек над беларускай культурай і працягвае ажыццяўляць здзек як над культурай на мове не казаў, я перакананы і веру ў будучыню беларускай мовы. Бо гэта мова, гэта наша крыніца. Немагчыма ўявіць сабе дзяржаўнасць беларускую без беларускай мовы. Немагчыма сабе ўявіць развіццё тытульнай нацыі, беларускай нацыі, беларускага народа, які знаходіцца, пражывае на тэрыторыі Беларусі без беларускай мовы. Дзе яшчэ развівацца і пашырацца менавіта матчыны беларускай мове. Я скажу, што зразумела, што гэты чалавек пакуль будзе пры ўладзе, ён будзе знішчаць усё беларускае, што ёсць. Потому что это нават не тому, чтобы падабацца России ці камусьці яшчэ. У яго такое ўнутранае разуменне. Я неаднойчы з ім абмяркоўваў гэтае пытанне. У яго ўнутранае разуменне свайго жыцця, свайго лёсу, выхавання, недавыхавання гэтай асобы. Бо ён не лічыць гэта патрэбным і важным для беларусамі. Таму он будзе здзекавацца з нашай матчынай мовы. Але это таксама адзін інструментаў, адзін фактараў, які гарантуе нашу незалежнасць. Будзе беларуская мова, будзем незалежныя, будзе яна развівацца, значыць, будзе развівацца і наша дзяржава. Спадар Павел, літаральна яшчэ на момант перад тым, як запытаць пра такую міжнародную, таксама дыпламатычную дзейнасць, хацеў яшчэ на момант застацца з тым, што адбываецца ўнутры Беларусі. Ведаем мы пра спісы на звальненне, якія ідуць па ўсіх прадпрыемствах, але таксама і па культурніцкіх установах. Гэта і Беларуская дзяржаўная філармонія, і Нацыянальны архіў. Ведаем, што вось звальняюць, ёсць спісы на дзясяткі, на кожную установу дзясяткі чалавек, нават больш за 100 чалавек. І людзей вось так хочуць па аднаму звольніць, каб гэта ўсё выглядала не як выпадкова, не праз палітычную пазіцыю. І людзі таксама губляюцца, не ведаюць, што рабіць, вось як ім салідарызавацца, як ім адно аднаго адстаяць. Ці ёсць хоць нейкая магчымасць, прынамсі, можа, неяк віртуальна, зноў-такі праз чат-боты, праз нейкую сувязь зваротную з апазіцыяй, з штабамі дэмакратычных сілаў, якія за мяжою. Вось што рабіць гэтым людзям са сферы культуры ў прыватнасці? Калі мы кажам пра сферу культуры, я, на жаль, тут павінен сказаць пра вельмі незразумелую для мяне пазіцыю генеральнага дырэктара ЮНЕСКО, да якой мы звярталіся ўжо неаднойчы. Мы разам з беларускай дыаспорай ладзілі пікет у Парыжы, падпісалі ліст, які, дарэчы, падпісалі 3 лаўрэата Нобелеўскай прэміі з Расіі, з Беларусі Алексеевич, з Польшчы, шмат дзеячоў культуры, народных артыстаў і Расіі, Украіны і Беларусі. На жаль, яна не рэагуе на нашыя лісты. Але на гэтым тыдні у меня адбылася сустрэча, можа, з 6 амбасадарамі, прадстаўнікамі Міністэрства замежных спраў, Дзярждэпартамента ЗША. Падчас кожнай з гэтых сустрэч я перадаў сваю просьбу выкарыстаць іх дыпламатычнай магчымасці, паставіць гэтае пытанне на парадак дня ЮНЕСКО. Бо тое, што зараз адбываецца, такі гвалт, рэпрэсіі ў справе культуры, гэта жах. Гэта жах, фактычна знішчаецца менавіта нацыянальная культура і свядомасць беларускай нацыі. Бо не будзе дзеячоў культуры, не будзе свядомасць, не будзе каму як бы падпітваць менавіта нашу беларускую культуру. Таму гэтае пытанне мы не забываем кожнага дня. Другое, вось нават гэты спектакль «Фландрыя», я думаю, што трэба будзе таксама, я пры кожным інтэрв'ю прывожу гэты прыклад, і некаторыя журналісты нават зразумець мяне не могуць, а ў чым там была праблема. І вось прыходзіцца гэта тлумачыць падчас інтэрв'ю і казаць менавіта пра сферу культуры як адзін з такіх яскравых прыкладаў адносінаў да часткі нашага грамадства. Але гэта ж тычыцца не толькі культуры, пагадзіцеся, гэта тычыцца фактычна ўсіх сфераў нашага жыцця і тых, каго звальняюць. Абарона нашых правоў – гэта наша абарона. Калі мы не зможам аб'яднацца на кожным канкрэтным прадпрыемстве, установе, разам не аб'яднаўшыся, не паставім гэтаму заслону, так па аднаго будуць і звальняць. Не будзе ні ў каго хата
збоку да кожнага прыйдзе Лукашенко, да кожнага прыйдзе дыктатар, і гэта мы павінны зразумець. Таму калі мы кажам сёння пра санкцыі, якія вось увялі Еўрапейскі Саюз, ЗША, Великабрытанія, Канада, і гэта вельмі важны такі крок, які адбыўся на гэтым тыдні, яны будуць мець уплыў, і тое, што зараз спрабуе там Макейці, адміністрацыя Лукашэнкі сказаць, што будуць мінусы там 300-400 мільёнаў долараў, гэта абсалютная хлусня і неправда, гэта будзе вельмі моцны інструмент, асабліва ў фінансавай сектары. Вось тут робяць як бы наши партнёры крокі, але ўсё ж таки все залежыць ад нас, ад беларусаў. Зможам мы аб'яднацца? Таму мы і кажам, трэба ісці на рэферэндум, трэба выкарыстаць гэтую магчымасць, трэба паказаць, што мы не здаемся, што мы будзем весці барацьбу за свае правы. Ну а на кожным прадпрыемстве гэта, конечно, рашэнне уже кожнага чалавека ці калектыву. Бараніць сваіх ці не бараніць. Спадар Павел, таксама вось на гэтым тыдні быў саміт АБСЕ, і цікава, што прадстаўнік парламенцкай асамблеі, старшыня парламенцкай асамблеі АБСЕ таксама запрасіў народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Вось ад імя, можна сказаць, ад імя беларусаў па сутнасці прыняць удзел у сустрэчы, і ведаю, што вы сустракаліся асабіста з амбасадарамі еўрапейскіх краінаў на гэтым тыдні. Вось акурат вы згадалі санкцыі. Калі кажам менавіта пра гэты кантэкст, то як заходнія палітыкі ўспрымаюць, што санкцыі давядуць усё ж такі да нейкіх зменаў, што гэта, напэўна, той інструмент, які яны могуць усё ж такі, якім яны могуць паўплываць, і тое, што яны могуць са свайго боку зрабіць? Давайте так, заходнія палітыкі не ставяць гэтую мэту ўмешальніцтва ўнутраныя справы Беларусі, каб замяніць палітычную сітуацыю Беларусі. Санкцыі з боку гледжання еўрапейскіх, амерыканскіх палітыкаў гэта перадусім адказнасць за той гвалт, які ажыццяўляецца ў адносінах да беларусаў, масавыя рэпрэсіі, якія разгорнуты дыктатарам на тэрыторыі Беларусі. Гэта першае. Змены павінны праводзіць самі беларусы, гэта ад нас залежыць. Што тычыцца гэтых санкцый, якія ўведзены, вельмі важна адзначыць, што ўсё ж такі гэта кансалідаваная пазіцыя. Упершыню фактычна некалькі краінаў разам Еўрапейскі Саюз адначасова прымянілі гэты інструмент санкцый. Таксама гэта было сінхроннае рашэнне. Важна, што адзначыць, што фактычна гэтыя санкцыі не толькі за міграцыйны крызіс, які штучна зрабіў рэжым, а тым ліку і не ў тым ліку, а перадусім за тыя масавыя рэпрэсіі, якія ажыццяўляюцца ў Беларусі. І ў сумеснай заяве якраз такі гэтых структураў і краінаў падкрэсліваецца, што вызваленне палітычных заключоных, палітзняволеных, гэта галоўная задача. Гэта патрабаванне, гэта таксама пытанне перапынення рэпрэсій, гэта пытанне правядзення выбараў. Гэта ўсё, што павінен зрабіць рэжым, таму што гэта патрабуе беларускі народ. Гэта мы, а не еўрапейцы, а не амерыканцы патрабуюць. Гэта беларусы паставілі такую задачу перад сабой, перад нелегітымнай уладай. Што тычыцца санкцый, так вось я якраз хацеў звярнуць увагу на фінансавы элемент гэтых санкцый. Упершыню фактычна амерыканцы будуць прымяняць ад 2 снежня, ўжо пачалі прымяняць сектаральныя санкцыі на дзяржаўны доўг Беларусі, і гэты інструмент уведзены ў адносінах да Міністэрства фінансаў і Банка развіцця Беларусі. Фактычна 4/5 з усяго рынка, фінансавага рынка выключаны для Беларусі. Зараз дыктатар не зможа атрымаць практычна нідзе грошы, запазычыць грошы для сваіх мэтаў. Гэта вельмі важны інструмент фінансавых санкцый. Зараз каманда Народнае антыкрызіснае ўпраўлення ставіць перад сабой галоўную задачу. Гэта выкарыстаць механізм другасных амерыканскіх санкцый. І, дарэчы, я прыводзіў такі прыклад, калі працаваў амбасадарам у Парыжы, калі банк БНП Париба французскі, які патрапіў пад другасныя амерыканскія санкцыі, заплаціў штраф у 9 мільярдаў еўра, ён вымушаны быў закрыць рахунак нашага пасольства, таму што Беларусь ажыццяўляла кантакты з Кубай, з Суданам і з іншымі санкцыйнымі краінамі, у адносінах якіх былі ўведзены амерыканскія санкцыі. Так што вось гэты другасны інструмент, ён уже абсалютна рэальны, бо ёсць адпаведны дэкрэт Байтона ад жніўня гэтага года, і ёсць
уже прыклады сектаральных санкцый, прыклады конкретных спискаў кампаний. Так что пагроза для режима вельмі значная. Калі эканамісты хлусяць і не кажуць гэта дыктатару, гэта іх праблема. Але мы ім раскажем, што да чаго гэта прывядзе сітуацыю. Таму спадару Макею трэба на замежных пляцоўках не расказваць байкі аб тым, як Беларусь да міру цягнецца, як яна хоча там згоды, а просто пайсці да Лукашэнкі і падаць у адстаўку, альбо патрабаваць, вызваліць усіх зняволеных і перапыніць усе тыя масавыя рэпрэсіі кожнага дня, звальненні, распачаць крымінальныя справы і прызначыць новыя выбары. І вось тады санкцыі не будуць патрэбныя. Спадар Павел, дзякую вам вялікі за гэтую размову, за гэты такі разгорнуты каментар па тэмах. Павел Латушка, старшыня Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў маім гаспадарства госцем у гэты вечары.